Ці ведаеце вы легенду пра цярэшку? Не, не. Ведаеце? А вы ведаеце? Я ведаю. От і кажы нам. На тым месцы, дзе сёння наша вёска стаіць, даўным-прыдаўна быў непраходны лес дзікімі звярамі. Даведаліся сяляне, што ў тым лесе з'явіўся незнаёмы чалавек. Расчыціў сабе паляну, пабудаваў хату, ды зажыў адным аднымачкам. Спачатку жыхары вёскі палічылі яго знахарам. Гэта значыць чалавекам, які знаецца з нячыстай сілай. Але ж, калі заўважылі, што ў храм Божы ён заўсёды прыходзіць першы, а выйшаўшы пытаецца, ці ёсць у вёсцы хворыя, ды молючыся Богу вылічыў некалькі чалавек, аб'явіў, што зваць яго Цярэшка. З цягам часу сялянскія хаты пагарэлі, скаціна падохла, дамы абваліліся, і Цярэшка запрасіў усіх сабе, кожнага прытуліў, кожнаму дапамог пабудаваць хату. І вось такім чынам утварылася вёска. Прабыт гэтай вёскі доўжыўся некалькі дзесяткаў год. Прыйшоў канец і Цярэшка. Прачуваючы блізкі сон, Цярэшка склікаў усіх сялян і аб'явіў, што памрэ праз 3 дні. Потым раздаў кожнаму ўсё, што меў, пакінуўшы сабе толькі 3 скібкі хлебу ды жбан з вадою. А пасля запіўся ў сваёй хаце ды паў на калені перад распяццем. Сяляне не адыходзілі ад хаты Цярэшкі, а на 4-й выламалі дзверы, увайшлі ды бачыць. Стаіць Цярэшка на каленях перад распяццем, вусны яго сомкнуты, рукі пакладзены накрыж, а позірк скіраваны на Спасіцеля. У Цярэшкі ўжо не было ніякіх прыкмет. Калі сяляне апомніліся, вырашылі пахаваць яго на тым месцы, дзе ён сканаў. Разабралі хату, выкапалі яму, а над магілай узвялі капліцу і паставілі ў ёй крыж, перад якім ён памёр. А з цягам часу вакол капліцы ўтварыўся могільнік з усімі перасяленцамі Цярэшак. А вёска і зараз існуе пад гэтай назвай, а памяць пра Цярэшку перадаецца з роду ў род. Ну вось цяпер і ведаем. Да, цікава, але ж сумна нешта стала таксама. Музыканцькі, вясёлыя давай! Ой!
надышов. Надышов, музыканти, ласка. Бабульку кахану вовек не забуду.